Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Глибоко поважаныя радыёслухачы і ютуб-гледачы, Христос Воскрос. З вами Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Пасля перапынку адзін тыдзень. На вялікі жаль, графік часам атрымліваюць такі рваны, але тут трэба ісці спакойна, каб дайсці да мэты, не спяшаючыся, адказваючы на вашыя пытанні. Вось. А пытанняў было дасланае не так і многія, фактычна толькі адно. Ксяндз Дмітрый. Хвала Христу, Христос Воскрос. Усіх віншую са святам Пасхі, хто цяпер яго святкаваў пазаўчора. Вось, а таксама усіх, которые ўжо перажываюць пяты велікодны перыяд, таму што мы ўсё яшчэ трываем у пасхальным часе. Так. Так. Наконт ўсё ж такі традыцыі пасхальных вітанняў. Што нам лепей ужываць? Хвала Христу ці Христос Воскрос? Гэта пытанне традыцыі, кодекс пра гэта нічога не кажа. Таму, мне здаецца, традыцыя добра, калі наогул на працягу ўсяго пасхальнага часу вітаць адно аднаго Христосу Воскрос. Вось, але... Да пяцідзесятніцы, груба кажучы. Пяцідзесятніцы, вось. Але гэта па-рознаму бывае. Хаця некаторыя людзі нашай парафіі, таксама у нашай парафіі таксама вітаюцца увесь пасхальны перыяд словамі Христосу Воскрос, так вельмі прыгожа. А што наконт перыяду нараджэння Божага? Таксама можна. Христос нарадзіўся, славім яго? Таксама можна. Ясна. Только это менш папулярнае, скажем, бо Христос Воскрос усе ведаюць. Вось, Христос нарадзіўся, славім яго, такое трошкі малавядомае, але таксама ўжываецца. Ясна. Тым, так ці наш кодекс нам нічога не кажа пра формулу. Вось пра гэта в кодекс нічога не кажа. Ясна. І у нас было одно такое пытанне, вельмі цікавае. Яно таксама, можа быць, не зусім тычыцца кодексу, но прынамсі я нічога не знайшоў. Можа быць, я блага шукаў, і вы знайшлі, ці ведаеце такі канон. Пытанне гучала адпаведным чынам. Адзін з нашых пастаянных слухачоў чуў, што нельга гандляваць благаслаўлёнымі рэчамі. Вось. І тут узнікае пытанне, ці мае ён рацыю, і магчыма, тут яшчэ трэба разабрацца з тым, што такое благаслаўлёная рэч у прынцыпе, і ці адрозніваюцца яны адна ад адной, ці з'яўляюцца яны асвячонымі, святымі, благаслаўлёнымі, свянцонымі, паблагаслаўленымі яшчэ нейкімі. Тут у гэтым пытанні, што такое благаслаўлёная рэч, што такое гандаль? Ось, напэўна, две рэчы. Яшчэ што такое гандаль? Напэўна, трэба, таму што, можа, у такім нашым значэнні штодзённым слова гандаль, это такія, скажем, паміж людзьмі адносіны, ты мне, я табе, даеш штосьці за штосьці, вось. Можа, пару слоў скажу. Перадусім, пытанне, якія тычацца благаслаўленняў. Трэба разумець, што, благаслаўляецца ў касцёле ўсе рэчы, так, кансекруюцца людзі, а асвячаюцца алтары, могілкі, касцёлы. Алей, да? То есть, поэтому, вось гэтыя рэчы. І алеі. Так. Вось, поэтому, калі мы кажам пра благаслаўлёныя рэчы, бо не ведаю, што наш слухач меў на ўвазе, вось, напэўна, трэба адрозніваць, вось, напэўна, рэчы асвячоныя ў тым сэнсе, што, панятна, касцёл прадаваць, А лацінскі тэрмін там адзін і той жа? Там дедыкацыю ёсць, бенедыкцыю. Дедыкацыю гэта пасвячэнне касцёла? Так, а кансекрацыя это асобая. А кансекрацыя яна толькі ў значэнні інстытуту кансекраванага жыцця? І таксама біскупская кансекрацыя. І біскупская. Цяпер на біскупская таксама трэця ступень сакраменту пасвячэння, вось, але яшчэ ў ранейшых тэкстах выкарыстоўвалася слово біскупская кансекрацыя. Вось, таму такія. Поэтому кансекрацыя заўсёды адносіцца да чалавека. Гэта мы ўжо ставім. Вось, але ж, напэўна, чалавека гандляваць чалавекам кансекраваным ці не. Гэта забаронена свецкім правам ужо. Не толькі свецкім, это з моцы годнасці кожнага чалавека, кожны мае годнасці і гэтак далей. Вось, але вось рэчы гэтыя благаслаўлёныя, свячоныя, да, ёсць натуральна, што значит, скажем адразу так, права пра гэта нічога не гаворыць. У кодексе права кананічнага нельга, не знойдзем там каноны, які кажуць, нельга гандляваць благаслаўленымі рэчамі альбо свячонымі рэчамі. Адзінае, калі возьмем 5-ю кнігу «Маёмасць касцёла», там ёсць пэўныя элементы, якія,
становяць пэўнае абмежаванне. Бо, напрыклад, ёсць сітуацыя, калі трэба нейкую святую рэч прадаць, нават касцёлу. На жаль, такое здараецца ў некаторых краінах, але гэта там ужо ўмешваецца апостальская сталіца, там ужо здымаецца это благаслаўленне, свячэнне, там цэлыя, скажем так, цэлыя працэдуры, звязаныя з такімі рэчамі. Дзякуй Богу, што не часа, дзякуй Богу, у нас такога пакуль няма, але права прадугледжвае ўсё. Это першая справа. Іншая справа, калі мы кажам пра благаслаўлёныя рэчы, якія благаслаўляем то, што можа у рытуалах называецца абомне благаслаўленне. То есть, калі благаслаўляем рэчы, якія ўжываем у штодзённым жыцці. Гэта мы благаслаўляем аўтамабілі 25 там ліпеня і не толькі, благаслаўляем зерне на сяўбу, благаслаўляем там да кватэры ў калядны перыяд, благаслаўляем там авёс і гэтак далей, што абсалютна не азначае, што гэтыя рэчы нельга пасля прадаць. Натуральна, што і машыну прадаюць, эту калі нават адзін раз была благаслаўлёная, кватэру прадаюць і гэтак далей. Іншая справа, калі таксама благаслаўленыя рэчы, якія служаць для цэлебрацыі культа. Гэтыя рэчы наогул самі па сабе, тут пытанне далікатнае, але дахаджу да таго, што такое гандаль. То есть гандаль ці прадаць з мэтай нажывы, ці прадаць, каб апраўдаць свае нейкія выдаткі на гэта. Напрыклад, калі келіх выраблены з золата, штосьці каштуе. То есть понятно, што яго не прадаюць для таго, каб ён там, скажем, каб яго пераплавіць на штосьці іншае, толькі для цэлебрацыі святой літургіі, і тыя каштоўныя, скажем, рэчы, якія ў іх ёсць, трэба нейкім чынам таксама за іх заплаціць. Часамі гэтыя келіхі можа камусьці хтосьці падарыць. Дзякуй Богу, не заўсёды ёсць такая магчымасць. Тут такія рэчы. А наш чытач, ён, калі слухач падакладней, да тэкставых фарматаў мы яшчэ не дажылі. Наш слухач казаў, што гэта будзе прыкметамі сімоніі, калі, напрыклад, у яго быў канкрэтны прыклад, ужо калі да канкрэтыкі дойдзем, з іконамі ў такіх лавачках, ведаеце, якія там, часам бываюць пры касцёлах. Прыклад быў з ежай, бо да Велікадня некаторыя гандлёвыя сеткі часта робяць такую акцыю, я не ведаю, як гэта сказаць, каб дадаткова прывабіць, магчыма, пакупнікоў, яны пазіцыянуюць некаторыя харчовыя пазіцыі как асвященную еду. Так па-рускі скажу, асвященную еду. Еда уже асвящена. Я мяркую, там хутчэй за ўсё сапраўды прыходзіць нейкі святар, хутчэй за ўсё не ў еднасці з касцёлам да канца, хаця я не ведаю, можа быць, дзесьці там у гродні каталіцкіх святароў да гэтага прыцягваюць. І вось гэты наш слухач, глядач, ужываў такі тэрмін да такіх рэчаў, як сімонія. Мяне гэта троху здзівіла, бо, наколькі я памятаю, можа, я памыляюся, сімонія – гэта увогуле гандаль сакраментам пасвячэння. Не толькі сакрамент пасвячэння, гандаль сакраментамі за грошы. Не толькі пасвячэння. А тут у нас сакраментальня. Тут сакраментальня, поэтому аж так строга да гэтага не будзем падыходзіць. Напэўна, ва ўсім патрэбна нейкае такія разумныя ўмеркаванні. Карацей, можам падвесці такую выснову, што права пра гэта канкрэтна нічога не кажа. Канкрэтна не кажа. Тое, што кажу, у 5-й кнізе толькі такія вельмі, скажем, это ўжо калі даходзіць да чагосьці вельмі паважнага, там ёсць пэўныя працэсы. Ясна. І гэта тычыцца больш сферы нейкай маральнасці, я так разумею, у некаторым сэнсе. Наогул разумееце, то, што датычыць асвячоныя рэчы і грошы, это заўсёды так у людзей трошкі выклікае, можа, пэўны канфлікт. Калі штосьці асвячонае павінна быць бясплатна. Потом пытанне, як мы ту плату называем. Можна ахвярай назваць па сутнасці. Ёсць такая гульня словамі, так. Так, гульня словамі, толькі мы разумеем, калі, напрыклад, падойдзем да некаторых рэчаў, там чыста так па апределенню, то бачым, што это усе прыкметы здзелкі ў гэтым маем. То есть купля, продаж, тавары і так далей. Вось поэтому называй, як хочаш, так і называй. Але таксама разумеем, што пэўныя Разумеем таксама, што тыя рэчы, якія мы набываем у касцёлах, у цэрквах, яны ідуць перадусім, гэтыя сродкі ідуць на ўтрыманне святыняў. Паверце, што ўтрыманне святыняў у Беларусі мала які,
не хачу ў працэнтах казаць, вось, але сапраўды сродкі на ўтрыманне святыняў патрэбны вельмі вялікія. Не, тут без пытанняў. Вось поэтому і к тому, што хто, канешне, можна там і ў супермаркеце купіць, і у Польшчы розныя рэчы, аплаткі купляюць у супермаркеце, напрыклад, перад Божым нараджэннем. І кулічы можна, і свечкі можна, і лампадкі. Усё, што угодно можна ў супермаркеце купіць. Не ў гэтым справа. Толькі, як бы набываючы рэчы ў святынях, мы таксама спачыняемся трошкі да іх утрымання. Так, гэта лагічна, і я упэўнены, ніхто з актыўных каталікоў не супраць таго, што ніхто з актыўных каталікоў не супраць таго, што мы фактычна падтрымліваем уласныя інстытуты, уласныя святыні, і нават калі хтосьці на гэтым зарабляе з нашых святароў, нічога страшнага, хай зарабляе. Але паверце, гэта, кажу пра касцёл, скажу, напэўна, гэта можа за рэдкім выключэннем. Гэта не ёсць нейкі мільён, якія хтось так. Усё ж такі, паверце таксама, што ўтрыманне касцёла каштуе вельмі дорага. Не, гэта відавочна. Але тут пытанне было такое больш практычнае, бо ён кажа, што рабіць, калі такі прадмет набыў. Ці трэба яго благаслаўляць паўторна. Вось, напрыклад, гэта сапраўды цікавае пытанне. Ці можна прадметы благаслаўляць некалькі разоў запар увогуле, бо хаты мы благаслаўляем кожны год. Машыны благаслаўляем. Можна ружанец благаслаўляць кожны год, калі ён табе вельмі каштоўны. Я думаю, благо, калі камусьці хочацца, можна. Ён уже благаслаўлёны, вось. Бо ўсё ж такі, это такія пытанні, кажу, вельмі часта звязаны і з традыцыяй мясцовай. Можа, чаму нельга благаслаўляць? Некаторыя рэчы заўсёды, калі благаслаўленне Божа ёсць, не значыць, што будзе 2 благаслаўлення ці 3 благаслаўлення. Не мераецца такімі, ведаеце, адзін. Ласкаметра яшчэ няма. Да, ласкаметра няма, поэтому, таксама ці можа з аднаго чалавека некалькі імшу адпраўляць. Чаму не? Таксама, чым можа адну рэч благаслаўляць некалькі разоў. Ясна. Значыць, груба кажучы, калі вы, наш паважаны слухач, набылі штосьці такое, што ўжо падавалася як загадзя благаслаўлёнае, вы можаце гэта благаслаўляць другі раз, а можаце не благаслаўляць. Так, трэба ж разумець яшчэ, што ў сакраменталях благаслаўлення няма, скажам так, няма гэтага гарантаванага дзеяння Божай ласкі. Не сакрамент, у чым сакрамент ад сакраменталі адрозніваюцца. Калі мы кажам пра сакрамент, там канкрэтная Божая ласка, канкрэтна ведаем, што якая. У сакраменталях это такое трошкі, ўсё-такі яны пакліканы таго, каб усё тое, што мы жывём, нашае жыццё, прадметы, якімі мы карыстаемся, каб усё было на Божую хвалу. Так, некую долю Божай ласкі мы атрымліваем, але невядома якую, і невядома, таксама скажу, невядома ці гэта ўжо ў ерасі пайшоў. Атрымліваем у любым выпадку. Нават калі мы ў цяжкім граху атрымліваем сакраменталь. Конечно. Заўсёды атрымліваем. Вось. Тут таксама няма тэрміна дзеяння благаслаўлення. Разумеем, што благаслаўленне таксама, кожны раз мы на святой імшы атрымліваем благаслаўленне. Кожны раз. Так. Па сутнасці маглі б адзін раз на ўсё жыццё, але кожны раз касцёл нас благаслаўляе. Вось поэтому. Ой, гэта... Хто займаецца гэтымі пытаннямі прафесійна ў касцёле? Я ведаю, што ёсць сакраменталогія, але ці ёсць сакраменталогія? Не, сакраменталогія гэта... Пратанніцтва, так, пра сакраменты. Гэта пратанніцтва, але гэта аддзел дагматычнай тэалогіі. Напэўна, ён таксама займаецца. Але, як і кожная рэч, таксама да ўдзялення сакраментаў можна падыходзіць і з пункту гледжання дагматыкі, з пункту гледжання маральнай тэалогіі, з пункту гледжання гісторыі касцёла, з пункту гледжання кананічнага права, з пункту гледжання... А можа, з усіх навук можна падыходзіць да сакраментаў. І гэта прыгожа ў касцёле. Калі семінарысты вучацца, яны сакраменты з усіх бакоў, з усіх, на дагматычнай, на маральнай, і на Бібліі таксама можна і пэўныя рэчы рабіць. Поэтому... Але выглядае так, што кананічнае права не забараняе, в прынцыпе, набываць штосьці, што ўжо было благаслаўлено, ці прадаваць гэта. Вось і адказалі на пытанне, яно не зусім прававое было, але тым не менш паднялі такую досыць делікатную для многіх людзей тэму. Але адназначна ж нельга патрабаваць грошы за сакрамент. А ўжо пра гэта ўжо ёсць канон. Які? Зараз не скажу. Але ніхто не можа быць пазбаўлены удзялення сакраменту сваёй беднасці. Там гаворка перусім пра Еўхарыстыю, дзе-то 900, можа, 7-8, не скажу, каб не падмануць, пачатак 900-х канонаў. Там гэта ёсць. Ніхто не можа быць пазбаўлены гэтай ласкай, хтосьці не ў стане заплаціць пэўную суму за ўдзяленне сакраменту. І гэта 100%. Ніякі святар, калі ў кагосьці ёсць такія выпадкі, калі ласка, прашу звяртацца ў куры. А ці можна прайс-лісты ўстанаўліваць?
Ну, прайслісты ў тым значэнні, мы цяпер уживаем это слово, скажем так, конференция біскупаў або дацыяльны біскуп, там залежнасці ад якіх могуць установіць пэўную, скажем так, памер. Рэкамендуем памер ахвяры, гэта не забаронена. Вось. Ну, наша канферэнцыя біскупаў вырашыла гэта не рабіць поўнасцю, даючы эту справу на такія дабравольнае начало. Але тэарэтычна такое нават магчыма. Не тое, што не забаронена, але нават магчыма. Я чамусьці думаю, што гэта будзе забаронена. Не, канферэнцыя можа установіць памер ахвяраванню за святую імшу і гэтак далей нейкія іншыя. Ну, бо але нельга адмовіць чалавеку. Але разам з тым нельга адмовіць чалавеку, хто не мае гэтых сродкаў. То есть такая вот пазіцыя касцёла. Добра, што ў нас у краіне няма такога рэкамендаванага паверу, ну, прынамсі, у рымска-каталіцкай царкве. І так, это такія цікавыя сітуацыі. Стварала бы іх няма. Дзякую, што растлумачылі. А мы вяртаемся да кнігі, як вы выжываюць тады, калі вы штосьці робіце за неправільны доўгі час і ніяк не выпраўляецеся. Наконт інтэрдыктаў і экскамунік. На мінулай перадачы, па-моему, мы вырашылі паабяцаць гледачам, што зробім такую гістарычную даведку. Зрабілі жа вы, ксёндз Дмітрый? Ну, трошкі, конечно. Напэўна, пра гэтыя рэчы можна казаць вельмі многа. Экскамуніка, напрыклад, у сярэднявеччы была вельмі моцна распаўсюджана. Нават папа, не памятаю, які прызываў біскупаў мясцовых не кідацца так экскамунікай, бо ўсё ж такі і называлі духоўны меч. То есть, калі біскуп усіх забараняе ўдзялянне прымання сакраментаў, і такое трошкі было. То есть, як заўсёды у касцёле ёсць часы такія, скажем, больш жорсткія, менш цяжкія, да, калі. І вось экскамуніка была, скажем так, даволі распаўсюджана ў сярэднявечча. Толькі што трэба памятаць? Памятаць, што па сутнасці першы кодэкс кананічнага права з'явіўся толькі ў 1917 годзе, другі ў 1983. Вось, па сутнасці 2000 гадоў на 1900 касцёл існаваў на моцы дэкрэтаў, дэкрэталяў, розных там заканадаўчых актаў, мясцовых біскупаў, конечно, таксама і папскіх. Вось. Ну, але гэта не было, скажем так, злучана ў адзін кодэкс, і поэтому у многіх нават краінах маглі гэтыя рэчы адрознівацца адна ад другой. Вось таму экскамуніка заўсёды была звязана з пазбаўленнем, ну, з пэўным выключэннем, разумеючы, што азначае слова выключэнне, то есть поўнасцю з касцёла нельга выключыць, ну, але абмежаванне прыняцця святых сакраментаў, да, то есть гэта было. Інтэрдыкт заўсёды таксама быў больш забаронай прыняцця. То есть, калі мы чуем гэтага слова розніцу паміж выключэннем і забаронай, вот такая розніца па сутнасці паміж экскамунікай і інтэрдыктам. Больш таго, яшчэ нават до 1983 года, до новага кодексу, было вельмі многа розных відаў інтэрдыктаў. Тое, што мы ўспаміналі там пра соль у Перуджы, да. Калі вы не супраць, ксёндз Дмітрый, я зачытаю літаральна 2-3 прыгожых красамоўных вікіпедыйных прыкладаў для нашых слухачоў. Я вікіпедыю не выкарыстоўваю, але тут пакаляска. Ну, яны проста шыкоўныя, каб вы уяўлялі сабе, вось што адбываецца. Ну, яны ёсць самыя розныя. Значыць, у 1955 годзе ў Злучаных Штатах Амерыкі, у штаце Луізіяна, у нейкай капліцы, якая знаходзілася ў 20 мілях ад знакамітага горада Новы Орлеан. Так. Ну, усе уяўляюць, так, для слухачоў, хто не надта цікавіцца амерыканскай геаграфіяй, пратлумачу, што самы цемнаскуры штат, хіба што не, другі. Першы па цёмнаскурасці гэта значыць Місісіпі, а другі гэта Луізіяна. Вельмі шмат цёмных людзей, і там гістарычна моцныя, на вялікі жаль, традыцыі расізму у белага насельніцтва. І вось у гэтую капліцу, у 20 кіламетрах ад самага буйнога горада штата, быў прызначаны чарнаскуры святар. Пробаш. Ну, тут не ўдакладняецца. І значыць, парафіяне адмовіліся прыняць цёмнаскурага святара. І што вы думаеце? Арцыбіскуп Джозеф Рамел, не ведаю, хто ён наклаў інтэрдыкт на ўсю капліцу. Так, за тое, што адмовіліся, значыць, прыняць пробашча. Так, на падставе колеру скуры. А ёсць таксама і такія больш еўрапейскія прыклады. Ну, напрыклад, у 1930-е гады, паміж 30-м і 33-м годам, на Мальце, якая, ну, в прынцыпе, вельмі такая клерыкальная краіна і дагэтуль, тыя, хто галасавалі за
так званыя прагрэсівісцкія партыі, ну, грубо кажучы, такога левага кірунку, фактычна сацыялістычна-камуністычнага, атрымлівалі інтэрдыкт ад біскупаў і адмову у пахаванні на сакральных, так сказаць, могілках. І між іншым, гэта было не адзін раз, другі раз гэта было яшчэ і ў 60-х гадах. Уяўляеце сабе? І што вы думаеце? Як не парадаксальна, такім чынам мальтыйскім біскупам удалося паўплываць на палітычную сітуацыю, гэтыя партыі да ўлады так ні першы, ні другі раз не прыйшлі. Вось такія цікавыя гістарычныя прыклады экскамунікі. Інтэрдыктаў, конечно. Фішка, да, поэтому, что яшчэ хацеў сказаць, ось вы чыталі выпадкі, які адбываліся 55-е, 60-е, 20-го стагоддзя, то есть зусім недавно. Калі мы казалі пра соль Перуджа, это было там некалькі стагоддзяў таму назад. Ось, до новага кодекса, до 1983 года было некалькі відаў інтэрдыктаў. Там былі інтэрдыкты тэрытарыяльныя, персанальныя, то есть можа было інтэрдыкт накласць на групу асобаў, інтэрдыкт можа было накласць на кляштар, на дыяцэзію, на капліцу. Дарэчы, вось кажуць, я не ведаю, праўда ці не, можа павялічваць, можа не, нібыта на нейкі з кляштароў інтэрдыкт накладалі ў 70-х гадах, бо яны, ну, скажам, яны не надта хацелі прымаць новую форму рымскага абраду. Я не ведаю, правда, Магчыма. Але такое тэоретычна было магчыма. Таму што до 83 года. До 83 года яшчэ дзейнічаў стары кодекс. Стары кодекс, калі новы кодекс увайшоў у жыццё, тады ўжо гэтых інтэрдыктаў не было. Поэтому и сегодня, и с принятием нового кодексу, папа Ян Павел II, вся комиссия, которая працавала над этим кодексом, она вельми моцна зредукавала інтэрдыкт. И по сутности, сегодня розница паміж экскамунікай і інтэрдыктам – это ў той выкананні, мы казали, акта ўлады пасвячэння ці кіравання. Калі экскамуніка полностью их забараняе, інтэрдыкт про гэта нічога не гаворыць. То есть, по сутнасці, ну, калі інтэрдыкт будзе накладзены на асобу, якая мае ў касцёле ўладу пасвячэння або кіравання, што рэдка бывае, бо на духоўных асобаў звычайна суспенза ўсё ж такі накладаецца, ну, вось у гэтым будзе розніца. Вось, поэтому сёння, па сутнасці, розніца паміж інтэрдыктам і экскамунікай. Часамі кажуць, што інтэрдыкт – частковая экскамуніка. То есть часткова менавіта выключаючы вось гэтыя акты ўлады там пасвячэння, пазбаўлення там годнасці, гэтак далей. Інтэрдыкт пра гэта не кажа. Вось. Поэтому, ну, сёння большасці, калі мы кажам пра пакаранне, то ўсё ж такі ў большасці гэта альбо экскамуніка, альбо для духоўных асобаў суспенза. Дзякую. Мы будзем казаць яшчэ пра канкрэтнае, ну, значит, пакаранне за канкрэтнае злачынства, магчыма. Так, гэта вельмі важна. Сёння паспеем ці не. Можам не спяшацца, гэта 6-я кніга. Так, 6-я кніга, так. Ось. І гэта што датычыць, то есть мы сказалі інтэрдыкта, то есть трошкі такі гістарычны рыс, да, то есть экскамуніка заўсёды выключэння чалавекамі з супольнасці, інтэрдыкт, напрыклад, было інтэрдыкт аб інгрэсу і наклезіі, то есть інтэрдыкт да входу, то есть забарону ўваходу ў касцёл, напрыклад, ну, такое пакаранне было. Ну, то есть адзін з відаў інтэрдыктаў быў, напрыклад, такі быў, не? То есть і было сапраўды даволі многа, вось. Калі хто цікавіцца, сапраўды можна заўсёды об этом пачытаць. На жаль, на рускай мове не вельмі многа гэтага. Нічога не знойдзеся. Так, на жаль, так. Але нават хто па-польску чытае, ўжо можна многа больш знайсці цікавых рэчаў. Вось, не кажучы пра італьянскую. На італьянскай мове гэта. Руская мова, яна не надта спрыяльная для каталіцтва. Сёння меў такую сітуацыю слова прастрацыя, да? Ну, якім значэннем мы яго разумеем? У медыцынскім, у псіхалагічным, што чалавек, ну, не да канца ўсведамляе рэальнасць, блага рэагуе, і ва ўсіх слоўніках яно так ідзе, да? А пачалі гугліць на іншых мовах, аказваецца, гэта малітоўная такая пастава. Так, потому што Великую Пятніцу так. Таму захочам усіх нашых гледачоў, слухачоў старацца чэрпаць яшчэ інфармацыю, калі ёсць магчымасць, ведаеце мовы з замежных крыніц і дасылаць штось цікавае таксама і нам. Ну, а мы, можа быць, пойдзем тады ўжо далей. І далей, ідзем да суспенсы. О, гэта вельмі добра. Тое пакаранне, якое можа ажыццяўляцца толькі ў адносін да духоўных асобаў. І што суспенза забараняе? Забараняе, першае, усе або некаторыя акты ўлады пасвячэння. То есть суспендаванаму святару можа быць забаронена поўнасцю ажыццяўляць усе акты ўлады пасвячэння, да? То есть цэлебраваць сакраменты, цэлебраваць сакраменталі, гэтак далей. Да? То есть що то, для чаго цэлебраваць сакрамент споведзі, іншыя сакраменты. Так? Вось. Альбо некаторыя. Да, то есть, напрыклад, святару могуць быць забаронены казаць казанне, гамілі прамаўляць.
напрыклад, таксама будзе суспенза. Ёсць такія? Напрыклад, чаму не? Бо Часам карысныя. так, не, в житті все бывает, поверьте. То есть, поэтому, да, человек может отцелебровать святую мшу, скажем, без казания. Альбо, например, может целебровать святую мшу только в канцелябре. То есть сам не может целебровать. Такое покарание так само может быть. За розные речи. Это может быть вельми по-розному. А ось, можно, не варто казать, за что. Ну, есть такие покарания за певные речи. Да? То есть, усе або некоторые акты улады посвящения. Другая, усе або некоторые акты улады кіравання. Да, то есть улада, знову таки, вертаюсь до першої книги, до якої ми вельми часто адсилаємося, ось, але не розважали, ось там є такі 129-й канон, які вельми пригожі, коментарі, я думаю, що коментатори святого канонічного права, ось, більш за все люблять цей канон писати про їх коментарі, бо він один з самих великих коментарів на цей канон написаний, 129-й, менавіта акт улада посвячення, улада кіравання. Нарэшце, ці ёсць афіцыйны каментары на кананічнае права? Або гэта проста меркаванне розных юрыстаў? Значыць, ёсць, значыць, калі такі каментарый афіцыйны, то яго, ну, конечно, няма такога. Просто ў свецкім праве часам сустракаецца там каментарый к гражданскому кодексу. Так, не. Ёсць то, што мы называем аўтэнтычны каментарый, аўтэнтычны адказ, як па-беларуску лепей сказаць. Да, то есть, калі ўжо ёсць папская камісія па тлумачэнню праўных тэкстаў, вось яны канкрэтныя каментарый можа выдаваць. Толькі на ўсе каноны гэта не зроблена, некаторыя так, і калі ёсць нейкія дуб'я, то есть сумнення у канкрэтных біскупаў, яны могуць напісаць, запытацца, і тады гэта публікуецца як афіцыйны адказ. Да? І такая ствараць у пэўным сэнсе такое прэцэдэнтнае права, да? У пэўным сэнсе, конечно. Да? То есть такія моманты могуць быць. Вось. Ну, але агульнага яшчэ няма, можа калісьці будзе. Вось. Поэтому, ну, але ёсць добрае тлумачэнне. Вось, трэба разумець, што гэтыя тлумачэнні таксама не бяруцца з ніадкуль. То есть тыя каментатары, якія пішуць, яны заўсёды выпіраюцца на крыніцах, і што вельмі важна. Зноў такі, гэта больш у італьянскіх, калі возьмем кодекс права кананічнага з каментарамі, там заўсёды ёсць тое, што мне не хапае у іншых перакладах, не буду цяпер ніякія называць, вось каб нікога не пакрыўдзіць, няма таго, што называецца фонты, крыніцы. Значит, калі берем італьянскі тэкст, яны не паляніліся, яны поўнасцю ў каментары указваюць крыніцы кожнага канона. То есть я, открываючы канон, бачу фонты, то есть бачу, адкуль ён узяўся, бачу гісторыю гэтага канона, хаця бы з прошлага кодекса. А если повязить, то яшчэ там где-нибудь. Ёсць, конечно, многие предписания взялись из документов Другого Ватиканского собора, але некоторые традыцыйна взялись, там, не ведаю, з 13 стагоддзя, напрыклад. Так? Там что то жыць імшальных ахвяраў вельмі много Бенедыкта 14 было, 18 стагоддзя, там 1746-1750 год, у яго много гэтых было таких рэчаў, до таго даходзіла, я просто недавно прочытаў артыкул один, да, што калі, напрыклад, пробашчу прыходзілася там 2 ці 3 святыя імшы цэлебраваць, а там быў, на парафіі быў які-небудзь кляштар, дзе монахі сядзелі, ён меў абавязак выклікаць монахаў, заплаціць ім, каб самому толькі адну імшу цэлебраваць, каб не цэлебраваць больш, чым адну імшу. І гэта Бенедыкт 14, 18 стагоддзя. Да? То есть такія рэчы былі цікавыя. Да? То есть много таких рэчаў ёсць. Вось поэтому да чаго іх? І вось каментары, якія бяруцца, яны базуюцца на чымсьці. Да? То есть яны базуюцца на аўтэнтычнай інтэрпрэтацыі словаў, канкрэтных месцаў, паралельных месцаў і гэтак далей. То есть аб гэтым таксама варта памятаць. Плюс да гэтага вельмі часта ў каментары дадаюцца нейкі дакумент або палажэнне мясцовай канферэнцыі біскупаў. Таму, напрыклад, калі бераш польскі каментары ці італьянскі каментары, і напісаць паводле пастановы канферэнцыі біскупаў там Польшчы, Італіі, іншыя краіны, вось у нас пэўныя справы разважаюцца так альбо не інакш. Да? То есть вось гэта таксама ёсць. Аб этом трэба памятаць. Вось. І што 149 канон? 129. 129. Ну, гаворыць аб адносінах. Генеральная рэч кажучы аб тым, што ўлада пасвячэння з'яўляецца, ну, грубо кажучы, фундаментам для ўлады кіравання ў касцёле. Весь так зусім, да. Вось. І поэтому суспенза можа забараняць ажыццяўленне ўсіх або некаторых актаў улады пасвячэння, альбо таксама ўсіх або некаторых актаў улады кіравання ў касцёле. Да. Далей, таксама можа забараняць ажыццяўленне ўсіх або некаторых правоў і абавязкаў, звязаных з пасадай.
Да, то есть, например, может быть, там выкладчику забараняць выкладаць штосьці, не ведаю, одну дысцыпліну, другую дысцыпліну і так далей. Усякае можа ў жыцці бываць. Да? Таксама і чаго забароны не датычыць пры суспензіі, бо ёсць такія рэчы, якія забароны, то есть чаго нельга забараніць пры суспензіі, таксама цікава. Пасаду або ўлады кіравання, якія не падлягаюць уладзе настаяцеля, які ўстанавіў пакаранне. То есть, грубо кажучы, калі святы айцец дазволіў нейкаму там святару, напрыклад, даў яму годнасць папскага пралата, да, альбо капелана яго святасці, то мясцовы біскуп не можа гэты гонар забраць, тому што ён даваў. То есть понятно, да, калі нейкая таксама ёсць прывілей дадзены да апостальскай сталіцы канкрэтнаму святару, мясцовы настаяцель, то есть может быть біскуп, может быть настаяцель манаскай кангрэгацыі, ён не можа забраць, то есть не можа забараніць ужываць тое, што дадзена кімсьці вышэйш. А гарызантальная забарона таксама немагчыма? Звычайна не. То есть толькі тое, што падлягае ўладзе таго настаяцеля, які карае. Значыць, біскуп Віцебскі не можа экскамунікаваць святара ў мінскай магілёўскай архідыяцэзе? Не можа. Ясно. Так. І суспензаваць в сэнсе. Ну, конечно. Далей, забарона не датычыць права на пражыванне, калі вінаваты мае з моцы свае пасады. Да, то есть, напрыклад, калі святара суспендуюць, ён з'яўляецца пробушчам нейкай парафіі ў Мінску, то біскуп не можа, суспендуючы яму, забараняць пражыванне ў Мінску. Чаму? Чаму? Таму што калі ён застаўся пробашчам. Бо ёсць такі сітуацыі. Чакайце, але ж ён згубіў жа ўладу кіравання. А можа не ўсё. Можа не ўсё. Напрыклад, пробашчу забаранілі прамаўляць казанне на нейкай парафіі. Да? Але пробашчу не можна забараніць жыць у гэтай... Калі яму забараніць, то есть калі яго ўжо сняць з функцыі пробашча, тады, канешне. Але калі ён застаецца пробашчам, бо, напрыклад, прафесар нейкага універсітэта, да, забаранілі штосьці рабіць, але ён застаўся прафесарам. Да? Біскуп, напрыклад, таксама мае нейкае пакаранне, але ён застаецца біскуп гэтай дыяцэзіі, ён павінен там быць, жыць і так далей. Да? То есть у касцёле многія пасады звязаны з так званай рэзідэнцыяй. Напрыклад, пробаш мае абавязак рэзідэнцыі, вікарый мае абавязак рэзідэнцыі, дыцэзіяльны біскуп, дапаможныя біскупы маюць абавязкі рэзідэнцыі. Поэтому, калі іх караюць, але пакідаючы ў іх пасадзе, бо, кажам, суспенсія, яна не абавязкова чалавека забараняе в служэнні, як часамі кажуць. Не, можа быць, не забарон нейкіх актаў. Поэтому казалі, поэтому нельга забараніць пражываць на той тэрыторыі, якая звязана з пасадай. Понятно, да? Далей, права на кіраванне не датычыць таксама забарону права на кіраванне маёмасцю, якая належыць пасадзе, якую займае суспендаваная асоба, калі пакаранне з'яўляецца пакаранне лята сентэнцыі. Да? То есть, напрыклад, калі у парафіі ёсць нейкі парафіяльны дом, грубо кажучы, і пробашч знаходіцца ў пакаранні лята сентэнцыі, пакуль ён, паўтараю, застаецца пробашчам, калі біскуп яго не знімае, проста ёсць пакаранне суспензія лята сентэнцыі, ён не трача, нельга забараніць яму. А ёсць суспензія лята сентэнцыі? Не толькі экскамунікацыя. Усе цэнзуры ёсць лята сентэнцыя. Усе цэнзуры. Напрыклад, калі святар пытаецца заключыць сужэнства цывільнае, ён знаходіцца ў суспензіі лята сентэнцыі. Так. Да гэтага дойдзем. Добра, просто тут адразу тысячы пытанняў, што значыць сужэнства, што значыць пытацца, што значыць цывільнае, але пазней. Это канон 1394, а мы ж пока про 1334, 60 канонаў. Тут галоўнае не спяшацца. Так, спакойна. Усё да гэта я так спецыяльна, каб... Затравачка. Затравачка, каб узбудзіць інтарэс. Вось. Далей. Суспенсія, якая забараняе атрыманне даходаў, стыпендый, пенсій і падобных, мяркуе абавязак кампенсацыі ўсяго таго, што было атрымана незаконна нават у добрай веры. Калі, напрыклад, святар падлягае пакаранню суспенсіі за незаконнае атрыманне ахвяравання сентэнцыі святых імшаў. Так? Вось, за які час удалося даказаць, што гэта незаконна атрымана, ён павінен гэта вярнуць. А за іншы? Ну, іх не доказано, то не доказано. Ясно. Да. То есть, напрыклад, доказано, што, напрыклад, на працягу года ён там нейкія камбінацыі чыніў. Ну, як доказано, што год, значыць год. Альбо колькі доказано, столькі доказано. Мы не можем чалавека вінавачыць, што он ўсё жыццё так рабіў. Можа і не. А можа, всякое бывает. Поэтому только что доказано. Да? Альбо там некие, например, с маёмасцю касцёле, все может быть. Да? То есть так само может быть суспенсия. Вось калі доказано, что некие там вот
махінацыі былі, то павінен вярнуць. Некае пытанне, бачу, нараджаецца. Яно нараджаецца, але яно такое, скажу, я не ведаю, наколькі карэктна гэта абмяркоўваць. Часта проста бываюць некаторыя публічныя скандалы з нашымі святарамі, так? І ну я ж не магу вас спытаць, ці скончылася гэта суспензія, правільна? Не магу, напэўна. Лепей не. Добра. Але якраз такі маёмасны скандал літаральна некалькі гадоў таму быў. І не ў нашай дыяцэзе, але быў на нашых тэрыторыях, ну не так важна. Ну, бог з ним, да. Але ўсё ж такі такое таксама пытанне важнае на гэты конт. Ці абавязкова павінна яно накладацца? Ці можа, груба кажучы, біскуп заплюшчыць вочы на нейкія грубыя парушэнні, звязаныя не з нейкімі такімі надзвычай важнымі рэчамі, як, напрыклад, святыя сакраманты, але з нейкімі фінансавымі нюансамі? Тут залежыць ад тое, што гаворыць права пра гэта, бо будзем пра гэта казаць. Ёсць сітуацыі, калі пакаранне павінна быць, ёсць сітуацыі, калі права гаворыць, пакаранне можа быць. То як можа, тады на факультатыўнае. Біскуп можа накласці, можа не накласці. А калі напісана, што павінна быць, тады павінна быць. І тады адразу ж пытанне наконт гэтых суспензаў. Бо кажуць, скандалы са святарамі, на вялікі жаль, зрэдку, але здараюцца. І у прынцыпе ж суспензы не накладаюцца публічна. Яны могуць накладацца як публічна, так і не публічна. Яны могуць быць абвешчаны, таксама іншай цэнзуры, мы ўжо казалі. Яна можа быць лята сентэнцыя, то есть пра якую ніхто не будзе ведаць. Не, ну а калі ферэнда сентэнцыя? Калі ферэнда сентэнцыя. Ну, понятно, что это не тая прычына, каб па гэтым пісаць ва ўсіх каталіцкіх медыях і не толькі. Да. Напэўна, эта справа заўсёды непрыемная справа, таксама звязана з годнасцю чалавека, з яго добрым імем. Але ці абавязаны, напрыклад, біскуп паведаміць парафіянам, што вось святар, які ў вас служыць пробашчам, цяпер знаходзіцца пад суспензіяй? Права пра гэта не гаворыць. Хіба што справа будзе разглядацца ў апостальскай сталіцы, там будзе адным з умоваў, то есть одним, потому что звычайно есть некалькі там пунктиков в этих рашэннях, хіба што будзе ў адным з пунктикаў аб'явіць парафіянам, напрыклад. Значит, у касцёле можа быць яшчэ і пакараным неўзаўважна адносна. Ну, адносна. Ясна. Добра. Не, бо заўсёды і ў свеце можа быць пакараны неўзаўважна адносна. Да, дадуць не хтось якое пакаранне, пашоў ціхонечка, штраф заплаціў, жыві далей. Ну, в прынцыпе, так. Так, поэтому, бо заўсёды пакаранне звязана са злачынствам. Злачынства — это рэчы недобрыя, таму, так, конечно, можа, людзям часта цікава абмяркоўваць такія рэчы, вось, але калі дакранешся да гэтага... Не, самае галоўнае, што няма такога абавязку. Мы не можам дакараць біскупам, што вось там ксяндза забаранілі ў служэнні, як кажуць людзі, пра гэта ніхто не ведае. Біскуп мае права не паведамляць. Мае права не паведамляць. Ясна. Ну, і таксама часцей за ўсё бываюць адваротная сітуацыя, калі біскуп прымае нейкае рашэнне, вось, а людзі, не ведаючы ўсіх абставінаў, пачынаюць атакаваць біскупа, да, і курыю, да. Вось, да, це беларуская пабожнасць. Так, ён такі добры, вось, ён такі, так, заўсёды прычэсаны, памыты, перапрашаю, і ў белай кашулі, да, Ну, ясна. Але ўсяго людзям таксама не скажаш. Усяго не можаш сказаць, поэтому заўсёды просім з разуменнем падыходзіць да рашэнняў, якія прымае біскуп. Не пра ўсё можна сказаць заўсёды. Гэта такая, я думаю, што людзі, павінны это разумець. Значыць, тады, калі будзем шукаць прыклады, будзем браць іх максімальна далёкія, старацца, каб ні на кого цень не кінуць, не дай Бог. Напэўна, не, это справа. Далей. Сфера прымянення суспенсыі у гэтых межах забарона павінна заўсёды накладацца адпаведным законам або прадпісаннем, то есть або дэкрэтам, які накладае па пакаранні. Груба кажучы, заўсёды павінна быць канкрэтна вядома, што чалавеку можа, што нельга. Да? Мы кажам, суспенсія, поўная або частковая забарона выканання акту, што можна, што нельга. Бо заўсёды пакаральныя ўставы, таксама адклікаючы да першай кнігі, пакаральныя ўставы заўсёды маюць так званую строгую інтэрпрэтацыю. То есть, што напісана канкрэтна, што напісана, то і напісана. Да? Вось. Далей. Яшчэ канон цікавы. Калі цэнзура забараняецца, любая цэнзура, то есть это або экскоммуника, интердикт, суспенсия, забараняе цэлебраваць сакраменты ці сакраменталі, або забараняе ажыццяўляць акты кіравання, то заўсёды, калі гэта будзе неабходна для дапамогі вернікам, якія знаходзяцца ў небяспецы смерці, гэта суспенсія прыпыняецца.
Калі ж цэнзура лята сентэнцыя не была абвешчаная, то суспенс, акрамя гэтага, прыпыняецца заўсёды, калі які-небудзь вернік выкажа просьбу аб сакраменце, сакраменталі або ўладзе кіравання. Прасіць аб гэтым можна па любой справядлівай прычыне. Ох, тут пытанняў будзе. Так. То Так. якую прадстаўляем сітуацыю? Так. Святар пакараны. Ну так. Ёсць суспенса, але яна абвешчаная. Спачатку абвешчаная. То есть пра яе вядома. Вядома каму, толькі святару ці ўсім іншым? Усім іншым. Шурва кажа, на католік бы артыкул выйшаў. Ну, хай будзе на католік бы артыкул выйшаў, да? І хтосьці, Ну там окей, біскуп мог зачытаць таксама ну, гэта. біскуп мог зачытаць па-ўсякаму, это могло быць. У сацыяльных сетках напісалі, да, хтосьці ў куры сфотаграфіраваў дэкрэт, все можа быць. Або сам ксёндз вылажыў у сацыяльнай сеткі свой дэкрэт. Ну, всякае можа быць. Всякае можа быць. Да? Гарі сарай, гарі ты хата, да. Да. Окей. Вось, да? І поэтому у гэтай сітуацыі, калі ты суспенса абвешчана, любая цэнзура, да, то есть суспенса прыпыняецца, калі чалавек знаходіцца ў небяспецы смерці, да, то есть тады ксёндз ты можа ўдзяліць сакраменты, любыя сакраменталі, то есть прыпыняецца гэта суспенса, дзеянне. Калі ж пра яе невядома, тады яна прыпыняецца заўсёды, калі вернік просіць аб чымсьці, просіць цэлебраваць святую мшу святара, ён не ведае, што ты святар экскамунікі, напрыклад. Але ж гэта лята сентэнцыя. Так. Не абвешчаная. Але святар ведае. Святар ведае. І што яму хіба не абавязаны адмовіць і сказаць прабач? А як ён адмовіць? Прыходзіць бабка, просіць імшу адправіць. І што ты скажаш? Прабач, бабка, я ў экскамуніцы. Не зразумее. Не зразумее. О, як, слухайце, гэта вельмі цікава, пра гэта ніколі не ведаў. Ну, так пра само. гэта ніхто не ведаў, напэўна. Ну, скажем так, такія сітуацыі, я думаю, што вельмі многа ёсць. Вот, но то есть такія сітуацыі, калі гэта то, што вы казалі, да, то есть у касцёле можа быць пакарана незаўважана, і хтось так прыходзіць чалавек і Так, просіць. якраз да тэмы гэтага пытання. Да, прыходзіць чалавек і просіць. Ну, бо чалавек прыходзіць да святара, ведае, чаго святар ёсць. Святар ёсць таго, каб паблагаславіць. Ну, класічная сітуацыя. Уявім сабе. Ідзе бабуля наша касцёльная, абстрактная, ясная справа. І ідзе нейкі хлопец, якога яна памятае ксяндзом. Яна не ведае, што ён там даўно быў там суспендаваны, а можа быць, увогуле выдалены з духоўнага сану. Хаця гэта, напэўна, ўсё ж такі розныя рэчы. Ну, не так важна. Вельмі розныя. Ладно, окей, ён быў суспендаваны, але ну так, настала, надоўга. І яна яму кажа: ой, даражэнькі мой, як я рада цябе бачыць, хадзем у, значыць, паспавядаемся. Там, не ведаю, дзе-небудзь у ЦУМе, у гэтых кабінках, дзе перапранаюцца, ці проста дадзем у угалочак. І ён не можа ёй адмовіць, выходзіць. Па сутнасці не. Калі не абвешчана пакаранне, то не можа. Ну не абвешчана было. Так, ясна. Ух, слухайце, як цікава. Вось поэтому тут яшчэ за абвяшчэннем пакарання, то будзем казаць, калі, напрыклад, бо часцей за ўсё, калі суспенса лята сентэнцыя, часцей за ўсё это святар, калі атентату матримонію, калі лацінскі тэрмін ўжывацца, то есть, значыць, калі ён імкнуўся заключыць сужэнскі саюз, да, часцей за ўсё, ну, груба кажучы, жаніўся у цывільна, да, у ЗАГСе, да, і та бабка можа пра гэта не ведаць. Але я разумею, чаму біскупы часта публікуюць гэта. Напрыклад, недавно быў выпадак суспензу ў расіян, і там быў дэкрэт апублікаваны. Ну, мы гэта не публікуем. Не, ну ясна, але я кажу, адной з матывацый можа быць такое, што улічваючы факт апублікавання, вось у такой сітуацыі святар ўжо абавязаны сказаць гэтай бабульцы: прабач, моя даражэнька, я не магу. Вось і ў гэтай сітуацыі, да, поэтому ты можа адзін такі плюс навошта дэкрэты публікаваць. Вось, ну, але ўсё-такі я сконю таго, каб іх не... А калі ферэнда сентэнцыя, тады забарона ў любым выпадку. То ў любым выпадку, да. Ясна. А колькі у нас часу, скажыце, калі ласка? Ужо як бы час у нас скончыўся, оказывается. Ну, якраз мы закончылі цэнзуры. Наступны раз распачнём ад купленчае або экспіяцыйнае пакаранне. А канкрэтныя ўмовы для гэтага ўсяго мы будзем разглядаць? Ой, там, ну, скажу так, не так проста у касцеле быць пакаранне. Не, ну але просто цікава, ось умовы для суспенза, для экскамунікі, хаця бы лята сентэнцыя, каб мы ведалі, чаго не рабіць. Ну, ведаеце, у касцёле няведанне закону вызваляе ад адказнасці, а мы, як пісаў апостол Павел, хочам... Я не памятаю, як ён там канкрэтна казаў, але там так прыгожа было: чым больш я дазнаюся праўды Божай, запаведзяў законаў, чым цяжэй мне жыць, бо я разумею, што я раней грашыў не разумеў, а цяпер я разумею. Ну так будзем удасканальвацца ў святасці праз гэта, скажам так. Дзякую шчыра, прысылайце вашыя пытанні.
Ну гэта быў кодекс канечнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Ці будзем мы на наступным тыдні, ці пакуль што невядома? То радуніцца то не будзем, тому што я не буду ў Мінску. Так, ясна. Поэтому Значыць, як мінімум 8 на 18. праз 2 тыдні плануем на 18. Ну, з Богам. Богом.